Аварый на пушкінскім праекце ў магілёве сутыкнулісяРно і мадацыкл Хонда. Моман ДТЗ зняла камера відэрэгістратора. Легкавушка паварочвала налева, па галоўу ехаў мотацыкл. водитель машыны зрагагаваў позна. Сутыкненне было не пазбегнуць. Удар быў вельмі моцны, на шчасце, Матацыкліст у гэтым ДТЗ не пацярпеў. Мушыні па словах інспектараў нават не спатрэбілася медатынская дапамога.